Вітаю зноў усіх. Мы працягваем на Куні 2 Revenant Kingdom. Я спадзяюся, што я паспею яе скончыць у гэтым годзе. Ну, хутчэй усяго не, таму што я гуляю яе раз у 2 тыдзеня. Так што паглядзім. Магчыма, я яе скончу на стары Новы год. Не ведаю. Не ведаю. Зараз проста трэба прагрэса нам немного, каб было тут. Нічога не памятаю, акрамя таго, што мы тут проста ідём па сайдам. Так, куды мне? Не сюда. Прабачце, а чаму у меня квест не выставіўся? Так, это не тут. Ой, шлях по сайдам притягивается. Я просто хочу тут погулять, почилить.
Зноў працягваем вербаваць людзей. Тын-тын-тын. І не толькі людзей. Я выканала 50 сейдоў, таму мне зараз ачыўку далі. Добра. Так, спачатку, перад тым, як мы пойдзем далей па сайдам, мне трэба не выканаць, а вось тут зайсці, забраць золата, заапгрэйдзіць усё, што можна заапгрэйдзіць. Прабачце. Так, что-то я хотела, вельмі хотела заапгрэдзіць, но я не памятаю, што. Я не могу яе заапгрэдзіць. Ну ладно. Зараз кагосьці дакіну сюды. Так, может быть, я Леандра отсюда уберу, потому что и так нам хапаем. Магчыма, таксама. Не хапае грошей. Шкада. Таксама.
Так, ну тады кудысьці ідзе вось матэрыялы. Я позакидываю. Ведаю навошта. Ну ладно. Так, ну что, усе справай займаюцца? Добра. Нормально. Так, наступний сайт-квест. Ой, як приємно. Ви штось ёсць. Гэта Дынгдандэл.
А, не, гэта не тое. Пачуццё візуал гульні зрабіў шыі? Што? У мяне няма такога пачуцця. Ну, ёсць такое, што яскравае ўсё з гэтага вось. А так? Так я што? Не побачила на мапе адзнакі? Так, не побачила. Ну ладно. Так, а где тут? А где тут печора? Так, ось. Так, все, мы закастовали спел, заклён, и мы зараз можем размаўляць з памерлымі душамі. Я рыбак, вось адтуль-то. Прыемна пазнаёміцца, што вы тут робіце. Гэта доўгая гісторыя. Я быў капітанам карабля. Мы потрапілі ў навальніцу, ветер і хвалі былі вельмі дрэнныя. Дзякуй. Ну потым мяне засмактала у вадазварот. Мой карабель разбіўся, і я тут апынуўся. Гэта пячора выглядала як добрае месца, каб адпачнуць. Я думаў, што я быў у бяспеке, но не. Мяне атакавалі пачвары. І так я памёр. Усё, што хачу зараз рабіць, гэта і пайсці выбачыся перад Кілі там у тым селішчы. Я заставіў яе зусім адну, ведаеце. Я нават не магу сысці з гэтай пячоры. Так гэта Кілі нас запытала сюды прыйсці, знайсці вас. Так, яна ўсё яшчэ там чакае вас. Так бедалага чакала мяне ўвесь гэты час. Я не магу нават пра гэта думаць. Плача. А не зробіце для мяне адну рэч, калі ласка. Пачвары, якія атакавалі мяне, скралі маё ажарэлле. Зможаце яго павярнуць? Якое маце яго ажарэлле? Гэта да нашай справы ніякага не датычыцца ніяк. Ну, я спадзявалася, што вы зможаце Кілі яго перадаць як сувенір. Ад яе хоць штосьці, ад мяне хоць штосьці у яе застанецца. Так, мы павярнем яе.
Повернете, ой, вы такие добрые. Я хотела сказать люди, но яны не люди. Ой. Вось я только дзяўчынка тут чалавека. Вось справа котка хлопчык, пасярэдзіне ўвогуле нешта незразумелае. Добры фурі. Так, так. І ён там ужо хацеў нам песні пірацкія. Не пірацкія, а гэтыя марацкія пець. Мы такі, не-не-не, нам не трэба, дзякуй. О май гад. Пачвары. Ну і... Ну, я захаваюсь, таму што мяне хутчэй усяго... Та спачатку давайце, як гэта, шмот апгрэйдзікі вось гэтыя вось усё. Так, што мы можам залывалапіць? Так, ну толькі тут, мне падаецца, няма рэлігіі. Вось гэта заапгрэйдзілі, тут 10. Таксама всё. Усё заапгрэйджана ўсё. Ладно. Тут нічога новага няма. Зараз нам надаюць па дупе. Ну нічога. То бок тут нельга падняцца, трэба вось так зрабіць. І вось так зрабіць. Ну, мегамозг. Так, так. Сорок 4 ўзровень. Держи. Все, ваншот. Ты капец. Ведаеце, што яна мой хілер. Ну все. Ладно, я яшчэ один раз паспрабую, но мы не докачаныя. Ще одного священника, та не толькі яго, усіх, усю епархію, калі ласка. Ну все, хана. Мы можем, конечно, попробовать в этом повоевать. Издалека хотела сказать я. Не. Я хотела поселяться, но... Поселялась. Зараз вибухне.
Дамаг по нему проходит, но он просто ваншотить. Мяне так маленья не ваншотила, як ён. Ладно. Гэты сайд-квест адкладаецца да найлепшых часоў. Так. І ведаеш, што гэтая пачвара, ён скраў вось гэтае маленькае ажарэлле, то бок навошта яно яму, я не ведаю, гэта што яму, я не ведаю, ён нават як браслет не можа яго апрануць, так што не ведаю. Магчыма, так. Не, просто тут праблема яшчэ ў тым, што я не кірую двумя іншымі персанажамі. То бок нават калі я адным буду, там гэта, як гэта, ухіляцца і вось гэта ўсё, то гэта, як казаць, карацей, калі я адным і выжыву, то у яго столькі хп, што трэба утрох фігачыць. А двумя іншымі я не кірую, і таму яны вось паміраюць нават без майго імпуту. А свінчыць, з якіх містрач лезе, це будзе кільце. Так яно тады будзе такім, я не ведаю, дрэнным, карацей. Не ведаю. Так, ну что я знайшла, что тебе там трэба было? Мне написано, что знайшла. Угу. Ой, з кампутарамі я зараз не ведаю. Як, што, ну, ніяк, што просто чую усе гэтыя навіны, што спачатку, ну як спачатку, ўжо гадоў там 5-6, як відэакарты просто выбухнулі ў кошце. І штосьці сітуацыя лепей не стала. Tales of Berseria. Я ў яе не гуляла, з такога анімешнага у мяне яшчэ ляжыць Scarlet Nexus, но я ў яго таксама не гуляла. Да, я ведаю, што ты меў на ўвазе. Так, тут у нас якаясьці гісторыя кахання зноў. Закон. Та-та-та. Так, я не ведаю, я не знайшла, мне падаецца, гэты Хью Блум, якой тут патрэбен. Сорок 46 ўзровень, 45, 46. Чаму такія вялікія ўзроўні тут вам патрэбны?
48. Ладно, штось тут было 43-го. Угу. О, стопы. Новый сайт-квест. Угу. Гэта вока мяне ўсё яшчэ ну не бянтэжа, но напружвае 100%. Так, а тут што? Так, ёй трэба гэтыя матэрыялы для гэтага, для рэчу. Королева, так цікава пазнаёміцца з вами. Я Поркіс, адзін з стражаў, якое абараняе Гідраполіс. Та-та-та-та-та. Ну зараз гэта цяжка зрабіць. Гэта той мінулы сайт, дзе там якойсьці вось Таумас мы ему дапамаглі. І ён сышоў з гэтага каралевства, яго фанаты цяпер на мяне накінулись, і іх тут багата. Ты папулярен. Ну так. Это такі гонар відавочна, но калі яны будуць так за мной хадзіць, я не змагу выкарыстоўваць свой вядомы гэты молат у абароне майго каралеўства. А без яго я не змагу выконваць сваю працу. Вы ведаеце, як гэта вырашыць. Дапамажыць, калі ласка, так. Ізді да мяне ў маё каралевство. Он такой, так, я буду счастлив у вашем королевстве. Но я не могу. А чаму не? Так мои фанаты не дазволяць. Толькі пару дзён таму я згадаў, што я аднойчы буду падарожнічаць па свеце, і яны проста мне насуперак пайшлі, такі не. Адзіная ўмова, пры якой яны дазволяць мне сысці, толькі калі мне прапануюць я не дакачаная для яго, шо гэта за лай? Прабачце, ён такой military power, узброеная моц, каб у тебя была узроўня A і вышэй. Усё меньше, і яны меня просто расцярзаюць. Та-та-та-та-та. Весела. Навошта я прыняла гэты сайт? Ну, навошта я зрабіла яго асноўным, калі я тут знайшла ўжо 43-й нейкі? О, вось гэта можна здаць зараз.
Все, трымай сваё малако. Так, я памятаю гэты качок. Пачакайце, пакуль я паспрабую. Карацей, пашоў мацавацца. Шо гэта? Што? 5? Як гэта магчыма? 5 рэклам. Ну, гэта дзіўна, но я бачыла, што тут штосьці у мяне таксама вылазіла, но у мяне стаіць мінімум рэкламы, шчыра кажучы. Зараз. Ну, у меня стаіць просто 3 хвіліны ў гадзіну. Вось і ўсё. Ну, і аўтаматычна, што гэта ўсё. Зараз. Твіч робіць бабкі нават на маленькіх каналах. Не, я магу увогуле яе вымкнуць. Усё роўна у мяне з яе там 1 цент выпадае і ўсё. Ну, то бок, не за одну рэкламу, а за один стрым, 1 цент. Вось. Цэлы. Таму... А, гэта гэты же раскачаўся? Джаред, ты выглядаеш, божух, на што з тобой здарылася так? Гэта цела, я заўсёды яго такое хацеў. Цяпер, калі яно ў мяне ёсць, дзякуючы вам. Карацей, ён нам удзячны. Так, мы ж толькі... Зараз я табе... Не, говорю, там цэнт з усіх глядачоў за там 2 гадзіны стрыма, за вось гэтай рэкламы, 3 хвіліны у гадзіну. Вось. Нават калі ў мяне там было там і па 20 глядачоў, калі там самыя вялікія гэтыя моманты, стрымы былі, там па Індіане Джонсу або штось такое. Так. Ну, я зараз магу паглядзець дакладна, каб было. Дзе earnings? Вось, 13 снежня. Выбачаюсь. Я гэта закранула мікрафон. Карацей, 13 снежня, я не ведаю, што я стрыміла, но, по-моему, там 2-гадзінны стрым быў, 14 центаў. 12 снежня, гэта, магчыма, Game Awards 12 снежня быў, то бок 4 гадзіны гульню года мы стрымілі. 0 з рэкламы. Ну, карацей. Так што... А, не, тады 14 центаў, прабачце. 13 снежня 14 центаў, а мінулый стрым учора, Silent Hill, 4 цента. А не учора, 20 снежня. Учора нават мне не дало ніякай статыстыкі па учора, на жаль. Ладно. Прабачце, штосьці мы ушлі. Зараз апошні ў году. Так. Так, мяса і малако такое простае комбо. Хто б мог падумаць, што яно так спрацуе. Мабыць, і мне паспрабаваць. Ну, гэта ж ён яшчэ і мацаваўся.
Так, тебе что треба? Пробачте. Так, ну что? О, почекай. Сюди. О, і сюди. Ой, я ведала, что тут будет сайт. Ники. Я тут уже была. Угу. Подходит, это небезпечно. Нам треба тебе в безпеку. Короче, ратуем гэтага. Попить меня. Так, где моя аннигиляторная пушка? Все, до побачення. Дякую, маленький хлопчик, калі бы ты не прыйшоў. Ну, я боюсь нават подумать. Расцягваю спину, дзякую. Я пачаў, як я і хацеў. Та-та-та-та-та. Я не зразумела, што. Це хлопчик. Так, хлопчик. Котка хлопчик. Так, гэта можа быць вельмі балюча. Ну, я не вытраціў свой час, гэты інцыдэнт просто паказаў мне, што ў мяне вельмі багата яшчэ трэба прайсці да таго, як калі я змагу параўноўваць сябе з Паўва. Вось што гэта гаворыць з гэтым акцэнтам. Мне не заўсёды я так толькі сэнс улаўліваю. Так, все. Ён скончыў сваё падарожжа і накіроўваецца дадому. Добра. Фух. Па праўдзе гаворачы, тое, што я гаварыў, што я рэінкарнацыя Паўва, я ўжо забылася пра гэты сайт. Я гэта занадта преувеличу. Мне трэба было лепей трэніравацца, каб і у меня хоць была фізічная здольнасць падкрапіць гэтыя словы. Но я не павярнусь дадому з пачатым хвастом. Не. Не, я павяртаюсь, каб сапраўды здабыць гэтую моц, і аднойчы я сапраўды стану такім жа моцным, як і Паўва, як і сам Паўва, нават мацнейшы.
Я не магу больше чакаць. Салодкая перамога чакае мяне. Ау! Ну, ён у сябе хоць верыць. Та-та-та-та-та. Ладно, нам трэба сфокусавацца на нашых падарожжах. І я з гэтым згодна. Так, а я тут забрала, так? Так. Ну, не вельмі добрая навіна ў тым, што мне падаецца, у меня ўжо скончваюцца квесты. І я не хочу тут просто бегать, грызть бясконца. І пачакайце. О! А гэта што тут? Ей, пастраву. Так, а я тут вось бачыла скарб. Так. Вось. Страціўся гэты дрон-дастаўшчык. Та-та-та-та-та. Ідзём да нас. Та-та-та-та. Угу. 17 ўзровень. Ну, я паспрабую. Я мінулую, якая была больш узроўнем, чым моя армія выканала. Так што спадзяюся, трымаецца. А не, все добре будзе. Мабыць, тады гэтых пачаць нейкіх. Чаму бы і не. Або гэтых проста. Таму што яны ўжо добрыя. Та і гэтыя будуць.
лепш не разумець. Ну, насамрэч, тут вось ёсць жа гэты элемент кіравання арміямі, мы ж а-ля кароль, вось. І гэта такая міні-тактычная гульня. Ой, вайну, я пра гэтых забыла. Упс. Их двое залишилось. Что? Все, довели. Все, у нас пожиток. А мы же тут яшчэ сайды нейкія з'явілись. Не з'явились. Ну ладно. А куда мне? Аптал? Не там. Hi. Так, все. Трэба, нам трэба. І він такий, мені не треба ніякої нагороди. Він такий, ні. Все, і виграбували його. Чудовно. Кстати, тут есть а-ля мясцовый Facebook, где там всякие там постики про мінуле, про боссов, яких мы забивали, і вось гэта вось усё. Ну, я гэта читать могу, но не хочу. Так, ну что, далей? Там нейкія грибы трэба знайсці. О, добре, што адзначана на мапе. Угу.
Где грибы? Да не тут. Угу. Тут локация. З ним щось не тое. Так, його треба аддубасіць. Угу. Ён тэрарызуе мясцовых рыбоў. Давай, мы не дазволім яму збегчы. Ну окей, ну толькі спачатку скарб. Та-та-та. Вітанка. Неяк перакачана, мне падаецца. Штосьці мне падказвае. Зато так прыемна іх ваншоціць, ладно. Тушоціць. Што гэта за навошта гэта тут? Мне одно немного крипово, потому что нема музыки. Ноп, не сюда, сюда. Я хочу поглядеть, что тут. Это дверь. Почекайте. Хотя захаваюсь, выканую сайт и пойдем сюда в дверь у гэты данж. Вось и босс. It's clobbering time. Тридцать сёмый. Давайте. Good luck, everyone. Не поспела. Нет. Show us what you got. Roland. Так, у нас минус 1.
як я на їх спамить. Короче, треба просто босів бачить. А гэты з гэтым нехай вось гэтыя. Ладно. О, пішов. Ой, на апошнім персонажі. Что? Пойдем зноў у лабірынт. Я спадзяюсь, што мы перакачаны і... О, ён выглядае па-іншаму. Цікава. Я думала, што яны будуць толькі ў печорах гэтай лабірынты, а не. Як настрой? Баявы. Ладно, не баявы, я не ведаю, куды ісці. Сапраўды. Потому что гэты лабиринт у меня уже багавалі один раз, так что... А, двое ж ёсць. Угу. А у вас як справа? Хто тут глядзіць? Як там калядныя падрыхтоўкі, не падрыхтоўкі. Ворагаў яшчэ няма, а вось. Вітаю. Дякую.
А этот тупик, або там зверху перший проход. Watch your back. Гач, тихо. Ой, ну, гэтый дух нам павялічыў узровень небяспекі. Watch your back. Beat this. А дзе статуя? Мне трэба статуя. Тут нема статуи. Ой, ну, конечно. Watch your back. Яна ўсё пад кантролем трымае, не хвалюйцесь. Яна, як гэта, не звыкла, но яна добра з гэтым усім. Так, там ж нема? Так, нема нічога, я не пойду. Это яна тут насамрэч адна з самых дараслейшых мне персонажаў. Пипец. Добра, што я перакачаная, потому что с таким узроўнем небяспекі будзе больно. Это ўжо будзе больно. Here goes nothing. 53 уровень Мантикора. Ну все. У меня там якой 46 уровень.
Удачи. Где его уже достали? Это жарко нету. Атакуе, просто тут мне вельмі шанцавала, вельмі. Звычайна ён вось калі стрыбае, ён адразу на мяне. Пару років і 4 грижі. Ні, сподіваюсь, що ні. I am counting on you all. Мне просто шанцавала. А зараз мне вельмі не шансую тым, што я не магу ўжо другой пакой знайсці гэтую статую. Война. Так, я не хочу их хакать. Где далей? Как далей мне Let's go to пройти? work. Like this. Show us what you got. Show us what you got. Ну все, я тут офіційно загубилась. Не веду, куди мені ісці далей. Ой, у меня зараз узровень небяспекі просто выйдзе за ўсе рамкі магчымыя. Неяк так. А не, почекайте. Мне подається, я немного отступила. Ладно, много отступила. Ну ладно. Принимать не надо. Ладно.
Фух. Ягоды. Наконец-то эта статуя. Гэта паверх спакою, то бок где мы можем адпачнуць, зрабіць вось так. Ну ладно. Ай, жаль, что только один раз можно так зрабіць с каждой статуей. Ну, поменьшить уровень небяспеки. Ну, там что-то есть, чекайте. О май гад. Дякую Богу. Ну, цікаво, што тут вось яны не прям копі-пейст, то бок першыя два паверха гэта быў копі-пейст, а тут вось як быццам штосьці змянілі. Watch your back. How do you like this? I love Рол 34, потенціал. Ну, гэтай гульне ўжо вельмі багата рокаў, так што мне падаецца, што магчыма яго ўжо і I'm адчынілі. counting on you all. Неяк так. Ладно, все, не пойду далей. Статую мы знайшлі, скарбы вось таксама пазнаходзілі, пойдзем далей уже на босса. Мне бы хотелось бы знайсці тут гэтую статую. everyone. О, статуя. Ну добра. Зараз секунду. С кем мы воюем? Все. Давайте худший. Все. Босса мы легко зараз завалим.
Растягиваю спину. Так. Яна таксама расцягвае спіну з намі. Уявім себе гэта. Так, всё. Чекайте, а тут... Ну, всякий выпадок. Так, апошні паверх. Ну, мне на самом деле уже не патрэбна. На другом узроўні небяспекі, я думаю, я яго хутка завалю. Лайно гэта гэты. Зараз, секунду. Я спадзяюсь, што там узровень не ідзе, калі я вось у менюшках. Угу. Лайно, одним словом. Угу. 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 Ось так зробимо. Тебе. Ось так ось. Ну, добре. Ладно. Good luck, everyone. How do you like this? Say goodnight. Все. И справа-то было. Мгм. Так, ну что, повертаемся сюда и сдаем сайт-квест. Та-чан. Ho-ho! Я бы зараз ганяла сюды у каралеўства паглядзець, мабыць, там накапіліся грошы, потому что нам трэба вывучаць там розныя заклёны, вось гэта все рабіць. 24 000 Ага. сюды.
І гэта ўсё заберем. Так. Ах, это что? Что, просто новое? О, level up. Much Добро. obliged. Level up. Level up. Так, сюди. Ось так, ось так. Ёсть. Так, я хочу вось гэтых. Не. Не. Жаль. Угу. Так, мне гэта нам трэба, каб больш экспы нам было. Так. Ну, гэта не вельмі патрэбна. Ладно. До рэчы, мы зараз можам заапгрэйдзіць. Ну, калі былі грошы. Трэба 30 000, каб вось гэта заапгрэйдзіць. А не, 20 000. Ну, гэта праз гадзіну. Нехай ти тут будеш. Тут буде ти.
сюди. І все. Мгм. Так. Сайд-квест. Excuse me? Ah. Yes. Oh! Поможите Бродлифу протестовать новых роботов. Та-та. Там тебе больше расповедут, так что лети у Бродлифа. Ну, добре. Oh. Так, ну самую добрую зброю я не могу полепшить. Хотя, мабуть, гэта можна полепшить. Ну, лепей тады вось гэтае вось. Hello. Мгм. Пятьдесят другий уровень, капец. What? Golly. Ой, знову my. эта доставка. Давайте. А, ні, зараз ми супроть Crikey! воюємо дроном. Ну ладно. We'll win this. We have to. Let me show you what I can do! Stay in your hands. Можете расфигать, что там, где не спамится, пожалуйста? We veterans know a thing or two, eh? Can't afford to lose. Oh, now's you a chance! I'll leave this in your hands to lose. We can't afford to lose. Буду, Can't afford to буду. lose.
Давай. I'll leave this in your hands. Good luck, troops. I'll leave this in your hands. Stay strong. Stay strong. Good luck, troops. Form a square. You can't afford to lose. Now's our chance. That was too easy. That's how it goes. Не треба виграти. I'll leave this in your hands. Can't afford to lose. Don't let them get away. Mine. I never let my prey escape. Tiny. Все. Thank you so much, everyone. Гэта яны... Карацей, гэта былі вучэнні. Вучэбныя баі. Так. Ну що? Shall we? Now's your time to show us what you got. I love you, little guy. Ладно. Куди далей? Не. Так, я, магчыма, не знайшла яго ўсё яшчэ. Не. 25 мы не вырабілі. На таго боса не пойдзем. Гэтага ў мяне няма. Такога таксама, магчыма, яшчэ няма. Не ведаю. Скрыч. Що такое скрыч? Пойдзем на скрыча. Тут недалёка. Вось яно. Забыла палепшыць гэтых хіглдзіс, калі мы былі у горадзе. Ну ладно. Сорок 45 ўзровень. Зараз паглядзім. Here goes nothing.
Так, ну гэта не ваншот, не. Сказала я. І атрымала. Ладно. О, вона тут була. Я не могу його дамажить просто, я підходжу і все. Make yourselves useful. Little help here. Make yourselves useful. Leander. Ладно, ладно. Сюди ми так само не пойдемо на дадений момент. Сюди йти. Мабуть, і гэтага ми зможемо перемогти. Хто ж ведає? У гэтым стане нельга зайсці. Можа быць потым штосьці тут будзе. Так, тут у нас такая бойка одна ёсць і сайт. Ну, пойдем на сайт. Потым паглядзім, што тут за бойка. Shall we? Но гэта ж быў не босс. Босс будзе далей.
Там босс, а тут у нас кто? Ну, давайте. Now's our time to shine. Та-та-та. Угу. Ось і босс. Ай, перекрестимся. 44 уровень. Good luck, everyone. Say good. Мгм. I love you, Leanna. Ну що, він підходить, реже. Мінус двоє. Show us what you got. Ні. Ваншот. Где же был мой опошний сейв? Мгм. Ну, я ще один раз спробую. Но хутчэй всього не атрымаецца. I am counting on you all. А, нічого, навіть ухильнувся. Немагчыма. Make yourselves useful. Leander.
You're welcome. Need a little help here. Make yourselves useful. Wait, grab this. Ого. Don't let me down. Я попробую еще завершить так. Make yourselves useful. Don't let me down. Окей. Need a little help here. Вы. Take that. Ого. Трималась. Я зачизила босса. Окей. Так. Сюди. Сюди. Thanks a lot. Ось, тримай. Thanks. Yes. Oh! Ой, я навіть ще й завербувалась. Чудово. Ай, так. Ну що, мабуть, і на інших босів тоді сходити.
44-й. Не ведаю. Ну, скрыч не. О, вось знайсці штосьці. Я ведаю, што мне не сюды, но тут столькі лута. Тут вось нейкая пячора. Чаму бы і не паглядзець, што ў ёй? У ёй босс. О, 25. Норм. Давайте-ка I am сюда. counting on you all. Here goes. Grab this! Цудоўненька. І тут нічога больш. Нічога больш. Як тут пригожа. Hey. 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 Я не можу тут нічого виконувати, тому що сюжет. Ладно, якого-то узровня. 54-го ні. Стоп, якого гэта ўзроўня? Сайт-квест. 44-го. Так, ну я недалеко.
Угу. А що у вас тут? Watch your back. Скриня. Тин-тин, сюди. Shall we? Так, ну поглядим, який уровень. 27 випадку. Апнемся яшчэ на ўзровень, як мінімум. Here goes nothing. Левел ап і сюди. Цудовненько. Угу. Вітаю, хомяк. Минув 25-й рік, треба вже підводити підсумки цього року. Для кожного склався цей рік з прийдешнім святом Нового року. Хочу побажати усього найкращого, і щоб цей рік нас наповняв емоціями, а не як цей. Ну, добрими емоціями. Тому що цей год наповняє емоціями, но не тими, якими хотілося б, справді. You ready for this? Для мяне і добра, і не дуже. Так. Ну,
як сказаць, ну зараз мне цяжка, то бок калі браць на пачатку года мне было лягчэй, но я за год багата дасягнула. Вось, я лічу. Вось, ну так, не атрымліваецца штосьці, но все ж таки я больше в плюсе, чым у мінусе за год. Вось. Ну і калі больше, о май гад. Вітаю всіх рейдераў, дзякую вялікі за рейд. У нас, ну, такой для мяне і складаны год, і такі. Хобана, Віленска-Беластоцкі наезд. Магчыма. Ой, дзякую вялікі за фолоу. Так. Так. Так, трэба аддаць вось гэтую рэч, якую мы знайшлі. Так сказаць, здаць квест. Зараз, мабыць, яшчэ заапгрэйдзім каралеўства. Таксама. Капец, тут цэлы азерот ёсць. Так, тут цэлы... Гэта японская РПГ ў сапраўдным такім класічным разуменнем з мапай свету, з там ворагамі, калі ты не туды зойдзеш, там тебе просто дупу на гэта... Потому что там будуць ворагі 100-го ўзроўня, а ты такой, я 25-го. Excuse me. Будуем і сваё каралеўства, і вось гэтае Alright. ўсё. Тут зараз сайт, дзе там у іх вось праблемы былі. What's the big idea? На брытанскі сцяг. Пасля WT. А во што вы гулялі? Прабачце. Зараз я пагляджу вашу. Ладно, не пагляджу. А не, пагляджу. Секунду. World of Tanks. Танки. Угу. Ну, ось. А тут зараз будуць у вас котка-хлопчыкі. Так, вось гэта галоўны герой з вушкамі, гэта хлопчык. Ось. У нас тут, ну, не World of Tanks, но World of Airplanes, или как оно называется? World of Thunder. Вось. Можна сказаць, што плюс-мінус ёсць, палётаць можна. І тут яшчэ World of пехотных змагань. То бок тут у нас ёсць насамрэч армія, у нас вось ёсць сваё каралеўства, ёсць армія, і тут такая міні-гульня, дзе мы бегаем сваім юнітам і выбіваем усіх. Вось.
Так, ну все, гэта і паразмаўлялі, знайшлі адну мову. Ты-ты-ты. World of Queen. Так. Ой, треба так было стримувати. I'll be counting on you. Так, ну що тут? Uh-huh. Скільки у мене грошей? Ну зараз тоді будемо ще апгрейдити. Пробачте, зараз буде сум, но ну ось. Со святами. Вас так само всіх со святами. Так, мені треба. Що? Мені треба королевство заапгрейдити. Ну капець. Ну ладно. Почекайте. Тут можна левелапнуть. Hey there. Угу. Yeah. Вервин Гейминг ТВ Бай. Ну так, у тебя, мне подается, есть YouTube канал. Yeah. Во, есть. Yes. Yes. Тут мне, я їх апгрейджу, і яны з бігінера, з пачаткоўца адразу ветэранамі становяцца. Ну, такое. А, все, у меня нема грошей, блин. Ну, як заўсёды. Ай, там выходит оно 1800. RDR2 і The Sword of Mine. Цікаво. Не, я вось гэтае сколькі з верасня праходжу. І калі я б тут на канале RDR2 праходзіла, калі б я ўвогуле ўзялася бы яго перапраходзіць, гэта было б ну на весь год. Мне падаецца.
80 гадзін? Не, я першы раз праходзіла РТР. У меня там 100 гадзін было 200. Маєш ти 1,5 гады. Так. Редкая, мабуть, на РДР-ки, мабуть, годин 700. Так, так. 3 прохожі. Ай. Да уж. А на ютубе спідран. Ну, навіть на стрімі ось так ось сидіть, пробачте, скільки там. Не ведаю. На стриме сидеть 700 гадзін, гэта таксама ўжо тумач. Это уже кликать вас затротом. Это уже кликать клинику. 2000 гадзін у SnowRunner. Ну, вось гэта мне падаецца большая падстава на клініку, чым РДР 700 гадзін. Потому что я разумею, чым можна у РДР 700 гадзін займацца. Но я не разумею, чым можна у SnowRunner 700 гадзін займацца. Точнее, не 700, 2000. Так, што тебе трэба? Так, выглядае прыгожа, но жудасны смак. Не. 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 Oh my. Не то. Так, ладно. Заходзьце на наш канал, калі вы не баіцеся экстремальнага контенту. Так. Ой, я не вывучыла. Мне там трэба, запгрэдзіць каралеўства, каб вывучыць гэты заклён. Так. Мне спасылкі дазволены, мне падаецца, так што шэрці. Прабачце, што? Так, ну ладно, тут нічого. Тады. Так, ну, скірчані. Засуджую. Так.
Я тут не знайшла нічого, що мені було потрібно. Ні. Hey! Так, а як сюди? Ось так. Hey! Hey! Так. Ой, ну ні, нема. Oh. Ладно. Так, тут був сайт некий. Спробуємо його виконати. А коли не атрымаецца, то все, пойдем тады, мабыць, по сюжэце. Не ведаю. Так, що ти тут стоїш? Бандити намагаються нас тут зараз будуть атакувати. Треба оборонити королівство до їх. Добре. 44 здоров'я. Ну, я поспробую, але хутчэй всього мені тут зробить вельми больно, болюче. У меня 20 уровень, мали всех. Gosh. Ну все, я уже бачу, як гэты вышки все будут тут зараз мяне. Good luck, troops. Yes! I'll leave this in your hands. This should work. Stay strong. Charge! Don't let them get away. Yes. Stay strong. I'll leave this in your hands. Good luck, troops. Yes. Так, я намагаюсь, буду тоді зараз намагатися їх сюди заманювати. I'll leave this in your hands. Так, з допомогою гэтих вежаў. Good luck, troops. Хоча поки тут одні вежі, що кажучи. Stay strong. Forward. Charge! No! No way! Ага. Ладно, так. 44 ўзровень супраць гэтага. Як яго? 20 якога-то там. Это не справа. Не. Ну, тады паспрабуем па сюжэце пайсці. Што з гэтага атрымаецца, я не ведаю. Ну, мы паспрабуем.
О, пачакайце, пачвара. Вон яшчэ пляцоўка некая Blue Sky. Так, ёсць такое. Watch your backs. Я, правда, лянуся. Щось писать. Ну, там обвески обстрематывают и все. Потому что хочется просто запустить стрим, коли захочется, без вызова этого, что типа без раскладу. Я увогуле человек без раскладу. Навошта расклад не ведаю. Ой, ну тут еще вороги Watch такие. your backs. Ладно, нормально вороги. Good luck, everyone. Say goodnight. Shall we? Say goodnight. Ага, тут дальше. Show us what you got. Та-дам. Таємний проход. Tiny. Угу. Карацей, гэта каралеўства гэтага хлопчыка. Ну, то бок, у пачатку гульні яго бацьку атруцілі і яго бацьку атруцілі і ён збегаў з гэтага каралеўства, ось.
пацукі вось атруцілі, вось гэты галоўны пацук. Ён быў якой правай рукой караля, вось бацькі нашага галоўнага героя Эвана. І ён яго атруціў. Вось, таму што пацукі, ну, расізм, карацей, пацукі не любяць котка-хлопчыка, вось. Неяк так. Ну і таму што кароль ажаніўся на расе, то бок жонка была Грымалкін, так тут называюць котка людзей, вось, Грымалкіны. Вось, і хлопчык, вось, ён напалову чалавек, напалову Грымалкін, вось. Дандел выглядае як быццам на малюнкі. Ну, адчуваецца па-іншаму. У горадзе ўсё мірна. Но я не магу не адзначыць, што я мала вельмі бачу Грымалкінаў. Вось. Яны, магчыма, все сышлі адсюль. Я не здзіўлены. Малаверагодна. Маузінгер вельмі моцна трымае тут у всех. Вось з таго перавароту. Калі яны тады не паспелі выйсці, то, магчыма, з імі штосьці здарылася. Калі я быў тут, я пачуў, што іх всех рэлацыравалі кудысьці пад землю у каналізацыю. Но я больш за гэта не ведаю. Гучыць жудасна. Ну, калі тут не засталося ні Грымалкінаў, каб паразмаўляць, давайте спытаем, што пацукі і мышы нам распавядуць. Толькі калі вы з Роландам не будзеце паліцца і не здымаеце сваю маскіроўку. Добра. Ну, гэта не найлепшая маскіроўка на свеце, но пакуль, падаецца, яна спрацуе. Так, давайте хутка тут все зробім і пойдзем назад. Я чуў, што Грымалкіны патрабуюць усё больш і больш праў. Яны нават хацяць, каб ім дазволілі кіраваць самім сабою. Яны нават не ведаюць, дзе пачаць. Не будуць ведаць, дзе пачаць. Все, што яны ведаюць, гэта гвалт і вар'яцтва. Калі б гэта залежала ад мяне, то я б іх всех бы зачыніў. Вось тут можна паразмаўляць. Што ты гаворыш? Жыць пад каралём Маузінгерам? Ну, я не ведаю. Но такая мыш, як я, для мяне ўсё змянілася. Калі я была маленькая, заўсёды все дрэнна да мяне ставіліся. І моя маці гаворыла, каб я ніколі не давярала Грымалкіну. Або нават не сябравала ні з адным з іх. Мне падаецца, все маці мышэй тады так гаворылі. Но у мяне няма нічога дрэннага да караля Леанхарта. Гэта ўсё ўжо ў мінулым. Час рухацца наперад. Мне патрэбна пара хвілінак перапынку, таму што 2 гадзіны стрыма. Так што нікуды не сыходзьце. Мы хутка павярнемся. Вось. Та-дам!
Хм. І што вы тут Що ти тут робиш? Що гэта за танцы тут у чаціку? Ну ладно, дазваляю. Так. Мгм. М. Тут яшчэ і крама ёсць. Кота-дэнс. Мы пакутавалі ад гэтых катоў доўга, дастаткова. Я думаю, што гэта правільна, што зараз так усё змянілася. Неверагодна думаць, як па-іншаму усё можа быць, калі усё магло бы быць, калі бы Кінг Лайнхарт не захварэў і не загінуў бы. Вітанькі. Так, лайно. Гэта ў мяне ўжо ёсць. Не лайно. Ладно, поглядим, что еще есть. Не лайно. Угу. Ага. Так, ну бяром тады адзін гэтай. Гэта ёсць была такая існавала тэлеперадача, якая называлась «Вуліца Сезам». Вось. І насамрэч «Вуліца Сезам» гэта спін-офф Маппетаў, Маппет-шоу. То бок шоу лялек, адкуль вельмі вядомыя мемы пайшлі з Кермітам, напрыклад, гэта вось зялёная ляхушка. А гэта Пепе, вось гэтага шоу Маппетаў, гэта крэветка там якая, вось. І яна размемілась нядаўна. І вось. Неяк так. Так, ну можна прадаць усё, што нам не трэба. Гэта, напрыклад. Правда, я тут буду паўгадзіны, таму што тут няма як бы хутка ўсё прадаць, так што я не буду гэтым займацца. Так, а тут што ёсць? Ну, What can I do for you today? See you again. Фаст-травел цяпер тут ёсць. Сюды. Ой, я випадково вийшла. Я пераблытала, вось схадзіла на перапынак і ўсё, забылася. Гэта сіняя стрэлачка, гэта на сайт-квест яна паказвала, то бок як адсюль выйсці. А мы ж ідзем па галоўнаму квесту, нам трэба зорачкі. А міма прыйшла зорачка такая. А навошта?
Жыццё тут у Дынграндэлі змянілось пасля таго, як Кінг Маузернгер узяў усё ў свае лапы. Я гавару пра тое, што так, Кінг Леанхард заўсёды гаворыў, што ён за роўнасць, но я ніколі яму не веру. І вы таксама б не паверылі, калі б вы пабачылі тое, як грымалкіны ставіліся да нас мышаў. Цяпер мы наконец атрымліваем тое, што мы заслугоўваем. І гэта ўсё зрабіў кароль Маузернгер. Ён наш герой. If I may be so bold, Ну, падаецца, мыша падабаецца з Маузенгерам. А так чаму ім не што бы ім не падабалось, прабачце. Яны наконец атрымліваюць прэферэнцыі і вось гэта ўсё. Так, давайце-ка ўсё раскладзем. Раней дыскрымінавалі супраць пацукоў мышэй, так? Но зараз усё перагарнулась і грымалкіны пачалі атрымліваць усё гэтае дрэннае стаўленне. Падаецца так. Яны насамрэч вельмі падобныя, калі яны пра гэта падумаюць, пацукі, мышы і грымалкіны. Я ніколі не ведаў, што такое адбываецца з мышамі. Я нічога не ведаў пра свой народ, нічога ўвогуле. І я яшчэ хацеў сябе называць іх каралём. Эван. Я бы хацела паслухаць, што грымалкіны нам скажуць. Но я нідзе не бачу ні аднаго. Паглядзіце на гэтых балбесаў. Калі вам нечага рабіць, то дапамажыце мне тут. Давайце сюды. А з чым вам патрэбна дапамога? А, так вы меня слыхали? Слышали? Ник Беляш? Так, Ник Беляш. Так, давайте, дапамагайце мне. Бла-бла-бла-бла-бла. Сэндвич з сардын. Што гэта? Это мой вядомы сардынавы сэндвіч, відавочна. Дастаўце яго да грымалкіну, якога клічуць Шадоў. Там было адно здарэнне. Ён, магчыма, дзесьці хаваецца, бедны, но ён далёка не мог уйти. Ён кот чорны з доўгім хвастом. Вы яго адразу пазнаеце, ён заўсёды ім маша паўсюль. Ён ужо аплаціў, так што проста перадайце яму і ўсё. Ой, ну што цяпер, дастаўшчыкі? Кім бы вы ні былі, дастаўце ўсё і павярніцеся да мяне, і я вам падзякую. Як гэта гучыць для вас? Ну, штосьці мне падказвае, што выбару у нас няма. Ладно, пашліце шукаць гэтага Шаду. Ну, тут же не так багата гэтых катоў, так што мы яго хутка прыкмецім. Добра. І у нас да яго прям стрэлка ёсць. А з чым? З капустай, бульбай? З мясам. Так, вось ён. Ну, гэта відавочна доўгі чорны хвост. Прабачце, вы не Шэдоў? Я нічога не рабіў, абяцаю. Зжальцесь. Я чэсны грымалкін. Да не панікуй, сябар. Вось твой сардынавы сэндвіч. Сэндвіч для мяне? Так, Крамблз запытала нас аднесці яго цябе.
Фу. Гэта жудасныя салдаты. Я думаю, што гэта жудасныя салдаты знайшлі мяне. Thanks. Дзякуй. Я хацеў штосьці запытаць у цябе, як справы ў Грымалкіна ў Дынгдандэле? Вы прыйшлі звне? Мы небагата бачым падарожнікаў зараз з нашымі зачыненымі мяжамі, вось гэта ўсе. Яшчэ павінна папярэдзіць, гэта вельмі такая, як казаць, сучасная гульня, вось, з вельмі сучаснымі праблемамі. Напрыклад, адзін з персанажаў, якой вы з намі тут ходзе, Роланд, калі вы маглі яго пабачыць, ён прэзідэнт ЗША, так, то бок гульня пачынаецца ў нашым з вамі свеце. Вось, і калі ён ехаў на саміт, у яго патрапіла ядзерная зброя выпадкова. Вось, зусім выпадкова. І ён памер. Ну, ён быў стары, вось гэта ўсё. А тут у гэтым свеце ён вось апынуўся, заісікалі, карацей, яго, і ён стаў маладым. Вось, ну, потым я вам яго пакажу. Ну, вы яго ўжо бачылі, я тут за яго бегала ўжо, вось, такой цемнаскурый, вось, Роналд, не блытаць з Дональдам, калі ласка. Вакол адно і тое, так. Для катоў тут усё насамрэч не вельмі добра з таго часу, калі Маузінгер пачаў кіраваць. Я проста набываў сардзінны сэндвіч, калі салдаты пачалі на мяне касіцца, і ў мяне не было ніякага выбару, каб збегчы адтуль, сапраўды. Таму ты вось тут хаваўся, так? Yep. Так. Нас выселілі з дамоў і перасялілі у трушчобы. Яны нават там ахарону выставілі, каб назіраць за намі, куды мы ходзім, вось гэта ўсё. Но мы рызыкуем, каб выйсці толькі за ежай. Но яно таго не каштуе, каб за гэта, як казаць, цябе забралі. Так вось чаму тут не бачна Грымалкіну. Я проста хацеў добрай свежай рыбы. Ну, у гэтым сэндвічы гэта таксама падойдзе. Я не магу тут размаўляць з табой. Гэтыя салдаты могуць тут апынуцца з кожнай секунды. Добра было з табой паразмаўляць, магчыма, пабачымся. Ну, трэба павярнуцца да крамы. Вакол адно і тое ж. Так. Вось гэта дзе ён? Вось, гэта Роланд. Ну, то бок зараз ён у гэтым хаваецца, таму што яго тут таксама ведаюць, таму што ён прямо у гэтым каралеўстве падчас вось перагароту апынуўся, вось. І смешна тое, што, ну, можаце паглядзець першы стрым на ютубе, што ён адразу, карацей, вось тут апынуўся і дастаў, карацей, глок і пачаў проста на всех наставляць і всех пуляць. Ну, ён сапраўдны амерыканскі прэзідэнт, я лічу. Вось. Так, ну што, у вас все атрымалось? Так, мы знайшлі Шадоу і перадалі яму сэндвіч. Ну, вельмі добра. Прабачце, што я вас так нагрузіла. Ну, вось ваша нагарода. І нам сэндвіч. Вы што яшчэ? Яна ў стаме ёсць? Ёсць. Ну, я не ведаю, ёсць ли ў беларускім, но на ПК яна выходзіла 100%. Вось.
Мае сардзінавыя сэндвічы найлепшыя ў гэтай краіне. Вы хутка павярнецесь. Так, грымалкіны жывуць пад зямлёй, і там яшчэ ёсць ахова. Шадоў сказаў, што гэта старая каналізацыя, не так ли? І калі ён адтуль выйдзе, магчыма, будзе шлях уніз, шлях, па якому ён сюды прабраўся. Blimey. Уявіце, у пасткі там быць заўсёды, гэта як быццам як вязніца там магчыма. Мы не можам рыскаваць, каб нас прыкмесціла ахова. Трэба, карацей, каб нас ніхто не пабачыў. Добра, пойдёмце. Прабачце, я тут. Знак небяспечна, монстры, карацей, там далей. Стары колодец. Judgment is nigh! Так, а я же набыла новую зброю. Я ее не поставила. Это не справа.
Идем далее. I'm raring to go. Like this. Мгм. О. Сюда. Дай мне, што мне будзе падабацца, і тады я пайду з табой. Гэта? Гэта? М. М. Ну ладно. Ходим далее. Мгм. I am counting on you all. Now's your time to shine. I love you guys. Хм. I am counting on you all. Нет, нет. Here goes.
да. Гэта, ведаеце, гэта мне нагадала зараз Dark Souls, калі вось ты заходзіш у пакой, і просто тебе просто аж кусці там скелет прыгае, только тут не скелет, а тут міні-босс. Huh? Што гэта? Oh. Магчыма, гэта статуя аднаго з маіх продкаў? А, то бок яго тата быў катом, а маці чалавекам, ну ладно. Ну, тут проста гэта не ўдакладняецца. Гэтыя кубкі, магчыма, яны штосьці робяць. Чаму бы нам не паспрабаваць іх зажечь? Так, памятаеш той заклён, якой я тебе гаварыла? Так, ну гэта сюжэт. Тогда тут яшчэ пабегаем, паглядзім, што тут ёсць. Now's the time to shine. Я отсюда прийшла. Угу. Oh. Так, союз. Спочатку заховаюсь, а потім повернусь і пойду туди. О! Чудово. I'm raring to go.
Одной камбой. А, ну, яны абодва просто гэта зрабілі. Ох, як добре, що я заховалась. Калоши. Мгм. Ну, нічого дрэннага не бачу у тым, каб зноў захавацца. Ей, 32,5 гадзіны. Пробачце. Let's grip it. Не. Можу выбраць гэта снібутун. Now's your time to shine. Не. Я хотела похиляться тут еще. Мгм. Так. Мгм. Не отчиняется. Ральф. Капец, калі вы все начали стримить. Вітаю, Ральф. Вітанки всем рейдерам. Просто что... Калі я пачынала стримить, нікога не было. Все были в офлайне, не? Ну, або мне падаецца. На 12, ну ладно. Ладно. Ну, я сама 10 там пачала гэты стрим. Уже вось 3 гадзіны. Сколькі? 3:18. Do something! Та я ведаю, вось. А што я? А чаму я не магу? Мне тут трэба прайсці. Так. Калі хто не ведае і не падпісаны яшчэ на Ральфа, то, калі ласка, падпісвайтесь, только... А чаму я не магу? Потому что дзіўна. З телефона я могу просто наклацнуць на нік і шатаут даць. А з гэтага не могу. Ну, зараз, секундочку. Тыц. А вы что, вы гуляли? Do something! Давай. Нормально.
Ну ладно. Ну, калі б ужо было актывавана, то я бы хутчэй гэта зрабіла, так? Ой, это шматпакутны Hollow Knight? Hollow Knight, цудоўна. Вось, ну, дзіўна, што я прапусціла, я бы прыйшла на Hollow Knight, прыбегла просто на такі стрим. Вось. Таму што мне адной Сілксонгу пакутаваць? Не. Do something! Хопіць спатыкацца. Е. Смешны гэты кот. Абодва Hollow Knight не праходзіў, зараз поўнае праходжанне першага на стрымах. А ты прям поўная, ты будзеш у Гадхоуме сапраўдную тру-кансолку выбіваць? Raring to go. Не, ну вось я тады пытаю, ты прям хочаш сапраўдную супер-пупер кансолку выбіць, або не, або ты такой занадта пакутна і просто нармалёвая кансолка. Тебе... Не, я просто, мне цікава, як сказаць. Якой у тебя настрой? То бок настрой? Ну, то бок, на дадзены момант ты расположен да гэтага. Добра. Вось. Просто я вам шчыра скажу, я не сапраўдны геймер, таму што я гэту сапраўдную канцоўку, ну, там занадта пакутна, і я просто... я зрабіла ўсё асобна, я так скажу, каб не спойлерыць. Асобна ўсё было зроблена, но... Так, чапіце ад мяне! А, все, я гэтых просто наспаўню. І ўсё. Іх можна, карацей, спаўніць, я гэтага не ведала. А калі пройдзеш на надрыў, усё спачатку? Не трэба спачатку пачынаць, там тебе перакідывае просто да апошняга босса, і ты можаш усе канцоўкі паглядзець сапраўды. Так што можна не хвалявацца на гэты конт. Так, вось гэта ён хоча. Вялікія шансы, што на ўсе. Ну, глядзі, вось гэтае вось... Таму я ей спытала, самае там тру апошняе з... Не, гэта не тое, што тебе трэба было.
карацей. Гэтая канцоўка, я говорю, я ўсё зрабіла асобна, то бок чэлендж я зрабіла просто асобна. Я так скажу. Каб усё зрабіць адразу, я паспрабавала, я дайшла да апошняй стадыі і мяне выбіла і не адзін раз, то бок я так даходзіла дэкалькі разоў, знаеце, вось, каб атрымаць гэтую канцоўку. Вось. Мяне зараз учыць петла і не. Не. Вось, і я, карацей, як гэта, психанула і просто выкарыстала гліч. Ёсць глюк, з дапамогай якога можна, карацей, менш пакутна прайсці гэтую вось. Да забейте вы мне яшчэ тут, ну капец. Карацей, так, я, карацей, слабая, но платина у Hollow Knight у меня вот есть. Из-за этого... Не скидывайте, калі ласка, до апошняга сейва. Только не до апошняга сейва. Только не до апошняга сейва. А ты прынесла падарунак да гэтага чала, якой так, я говорю, я ж... О, аллилуйя, яно тут захавалася. Все. Дзякуй Богу. Так, я прынесла падарунак, я ў пантэонах была, вось гэта все пантэоны праходзіла. І вось на самым апошнім я не вытрымала. То бок я яго прайшла амаль, но не вытрымала. Ось. Зараз, прабачце. Тут занадто багато гэтых дрэнных ворогаў. Якія просто адной камбой мяне выносяць. Вось гэтай вось камбой, якая зараз на мяне ідзе. Вітаю, Локі! Дякую великі за гіфтики. Так. За 5-го уровня ворожі. Ну, я тут не докачана. Видно. Так, я гляжу казахскую витуберку, для якой пригода не 20... Для якой пригода на 20 хвілін один стрімчик тыкнуть, ператварыцца на праходжанне на сапраўдную канцоўку, ператварылася на праходжанне на сапраўдную канцоўку, паабяцала бліжэй гады 2 болей у Dark Souls не гуляць. Асабліва вінрарны момант быў, калі яна забіла фінальнага бонуса, а потым выпадкова ляснулася з платформы і прыгода падоўжылася гадзіны на 4. Вось. У меня... Ну, не так было, но я просто на гэтым боссе померла, но все ровно. Я не вытрымала, я слабая. Ну, и я же не на стриме гуляла, то бок, магчыма, калі б я на стриме гуляла, у меня была гонор стримерскі, я такая павінна гэта перад людзьмі прайсці без чытоў. А так, я яшчэ не стрымала. Вось гэта ўсё, я спадзяюся, що ў Ксонгу няма такога лайна. Пакуль. То бок, магчыма, у DLC яно з'явіцца.
Таму што гэта ж сапраўдная канцоўка, гэта ж DLC. Ну, DLC маю на увазі до першага Hollow Knight. Ось. Так. Мне не спадабалась гэтая костка з гэтымі спайкамі. Так, вось тут так мяне ў мінулы раз. Так што абережна. Капец, ён проста з аднаго удара. Не. Карацей, буду чыгіць гэты файт. О! Выкрикайся, выкрикайся. Есть. Нет? Як ты выжил? Дарэчы, прабачце, што няма зараз тут алёртаў ніякіх, таму што я зараз стрымлю напрамую з PlayStation 5, вось. Таму тут няма алёртаў ні на бітцікі, ні на чого, ні на рэйдзікі, ні на фолавы. Вось. Такія справы. Good luck, everyone. How do you like this? Нет? Не конфетка, не. Опять. Я яшчэ не гуляла ў Flare Obscure. Я хацела пасля вось гэтай гульні яе прайсці. І я думала, што я скончу гэтую гульню да Новага года. Ну, як бачыце, я не скончу гэтую гульню да Новага года. Тут яшчэ, ну, я зараз у меня ўзроўні персанажай там 40-выя, а тут я ўжо бачыла, што тут ёсць квест на 120 ўзровень. Вось. Ну, мабыць, зараз я хутчэй пачну лапацца, но... Ну, як сказаць. А так, увогуле, я бачыла баёўку Flare Obscure. Мне вельмі падабаецца проста тое... Ну, я бачу, як яна там выглядае. Быць стрымам па экспедыцыі, калі я гэта прайду. І калі я Sing Song прайду. Вось. То бок... Неяк так. Гучыць, як быццам камусьці трэба дапамога, хтось там крычаў. Трэба зноў зажыгаць гэтыя... Брэйзерс. Я забыла. Я забыла, што такое Брэйзерс. Ну, я ведаю, што гэта на... Ну, як... Што гэта значыць. Калі хочацца папакутаваць, як у Hollow Knight, можна Nine Souls прайсці. Я і Nine Souls бачыла, проста я не ведаю. Я... Бачыце, як я доўга праходжу вялікія такія гульні? А хочацца ж, каб рознае было на канале, вось.
Так што я не ведаю. Сапраўды. Як так гэта ўсё. Ну не ведаю. Насамрэч я зараз скончу або гэту гульню, або Silksong. Не, я, мабыць, так, я скончу і гэтую гульню, і Silksong, і толькі тады я буду пачынаць штосьці новае. Ну і наступная новая гульня, яна 100% будзе караценькая, то бок так, Clair Obscur будзе, но спачатку я штосьці маленькае пройду. Вось. Так, давай сюда. Зараз я напризываю миллиард дронов. Гэта мне не дапаможа, потому что мне зараз у тэкстурах за... Не, трымаюсь, ура. Вось. Прабачце, што я тут уже не магу размаўляць, як нармалёвая людына, но я тут... Ой, гуляць у гульню адначасова, перакладаць і намагацца штосьці ў ёй зрабіць, гэта, канешне, той яшчэ тэст. Не. Ну, гэта сапраўды, якую нейкай соус не вось гэтая камба. Гэта ворага. І, ну, сапраўды, флешбэкі з нейкага Demon Souls'а, дзе ты вось такой, вось тебе і падумаць пра тое, як ты гуляў. Все, аннигилаторная пушка спрацавала. Я ведаю, што зараз яно патухне, но я тут просто зараз бегаю, гляжу, дзе тут што, як. You ready for this? Так. А тут у нас что?
Так, я ведаю, гэта магчыма шорткат туды. Каб не хутка павярнуюсь назад. Let's go to work. Now show us what you got. Сьомий уровень. Ні. Використала ману у надії 80-ок раз марно кручу банер Рубуски у реверс 1999, хутка заплачу. Я таму у гачы просто не ногой. Вось. Адзіная гача, у якую я гуляла, гэта Kingdom Hearts. Гача X. Або Чи, не ведаю. Або Ки. Карацей. Вось гэта была адзіная моя гача у жыцці. Так, паглядзім, куды гэта у нас прывіце. Ага. Ну, я зразумела, як тут рабіць сапраўды. Я спадзяюся, што ворагі не гэта не... Яшчэ ў якасці суцяшальнага прыза прайшла Меланія, напэўна, найгоршы ДД найвышэйшага класу. Што зрабіць? Нічога. Так, сюды. Гэта ўсё просто зроблена, каб задонацілі. Хаця я ніколі не донаціла у такіх гульнях. Вось. І ганаруся гэтым. Вось. Ну, я не супраць, каб іншыя донацілі, просто я сама, вось гэта, ведаеце, яшчэ такое, як што сам усё зрабіў без вось гэтага, абыграў сістэму, вось так. Ну і в Overwatch я не донаціла. Ну, то бок я набыла першы Overwatch, таму што ён каштаваў грошы. Гэта, можна сказаць, такой адзін донат. А ў астатнім не.
бос. Знову ніка дріада якая. А ні, не дріада. А то тут була, що ворог мімікував. Ахвяр? Я думаю, гэта дрэнна. Shall we? Here goes. Пятый вроде. Now's our time to shine. Она еще и тэпается. Як мало я її мощно шоу. Так, не помрите только, пожалуйста. Ну, ну. Show us what you got. Не. З гэтай штукі амаль ваншотаюць.
Ладно, я використаю. Капець, я його реснула і одразу він помер. Ні. Ну, пожалуйста. Show us what you got. Now's your time to shine. Яна просто вельмі такая, як казаць, Thank you. вельмі прызывае багата. Дзвюм знаёмым па гульні дзяўчатам з першых 2 крутак рубуска ўпала, бачна, патраціла ўсю фартуну, калі круціла Харона, цяпер за ўсе паці адпрацоўвае. Не, ну гэта ўсё такое. Гэта чыстая лак, РНГ, і вось гэта ўсё. Таму што, ну, можа гадамі нічога не падаць, а можа камусьці адразу ўсё там з 2 пакаў выпасць. Ну, як бы. Што ты тут робіш? Я шла дадому, дзе мы все жывём. Чаму хтосьці наведвае гэтае месца? Пойдем со мной додому, я тебе кое-что дам за то, что ты меня выратаваў. Я Муглет. До побачення. Пачакай. Яна сышла. Я спадзяюсь, што ўсё добра з ёй будзе. Я таксама. Ну, так прыемна, калі няма ворагаў. Усё ж не ведаю, навошта нам гэты старонкі кнігі песняў.
Вось мы і тут, трушчобы. Яны заціснулі всех каточкаў у гэтае месца. Божах, ну гэта немагчыма. Гэта вільготнасць, гэта жудасныя каналізацыі. Падаецца, мая база піратаў гэта рай у параўнанні з гэтым. Давайте паразмаўляем, паглядзім, што мы даведацца зможам. Вось і ты дзякуй за тое, што выратаваў. Вось моя падзяка. Рыбка. Thank you. Дзякуй, Муглет, ну ты ўпэўнена? Так цяжка зараз знайсці тут у гэтым горадзе рыбу. Не, я просто не магу яе взяць. Для мяне добрая нагарода гэта пабачыць сябе ў добрым стане. Сапраўды ты ўпэўнены? Ну, калі ты настаиваешь, дзякуй, вялікі дзякуй. Я тебе должна зараз. А моя маці любіць гэтые, і я ўжо давно хацела одну такую знайсці. Я хацела здзівіць яе і нагадаць, як было раней, як жыццё было раней, што здарылася з нашым домам, калі ты бачыў, мабыць. Распавядзі, што здарылася з тваім домам, калі ты не супраць. Ну, салдаты прыйшлі, і яны нас выкінулі з яго просто так. Вось. Мой тата спрабаваў іх спыніць, но яго арыштавалі і кудысьці увязлі. Прабач, гэта вельмі дрэнна. Усё, што я хочу ведаць, гэта ведаць, калі мы павярнемся дадому. Маузенгер, магчыма, ён стоміцца ад праўлення хутка, усё павярнецца да нармалёвага стану. Ну, не ведаю. Ой. Іноді пачвары сюды заходзяць з старых каналізацый. Ідзі паразмаўляй. Мы тут пасткі зрабілі, так што ўсё добра. Но яны маленькія, і пачвары маленькія, мы звычайна можам з імі змагацца. Но все хвалююцца, што, мабыць, яны тут атручваюць усё. У нас тут кацяняткі яшчэ ёсць. Аднойчы больш вялікі монстр зойдзе да нас, і хто тады будзе абараняць іх? Я спаць не магу з-за гэтай думкі. З таго часу, калі кароль Маузенгер пачаў правіць, мышыным салдатам было дазволена рабіць усё, што яны захацяць. Яны здзекаюцца над намі грымалкамі на вуліцах, нават калі мы нічога не зрабілі. І яны заўсёды знаходзяць некую прычыну, па якой нас можна з намі можна, карацей, наказаць нас. Адзін з маіх сяброў, яго толькі што арыштавалі за тое, што ён скраў нібыта штосьці. Хаця ён стаяў у чарге, каб аплаціць гэты тавар. Я зараз просто... Мая кроў кіпіць. Но я нічога не магу сказаць, а не то тады мяне таксама забяруць. Шчыра кажучы, большасць катоў баіцца нават выходзіць за сваіх дамоў зараз. Тут усё найгорш, чым я думаў.
Дынгдандэл прагніў проста да сэрца свайго. Ну і гэта ўсё з-за таго, што раней так ставілись да мышоў. Я ўпэўнен, што багата людзей так зараз сталі шчаслівымі, калі Маузінгер пачаў правіць. Я не Я відавочна не выбачаю яго за тое, што ён зрабіў. Сапраўдны лідар павінен быць вышэй, чым помста. Відавочна, мы не можам заключаць дамовы з такім каралеўствам. Так што ты будзеш рабіць? Адпомсціш яму? Ён забіў майго бацьку і Неллу. Ён мяне, як казаць, ён забраў мой трон і скраў маё каралеўства. І ён загнаў гэтых бедалах сюды. Мы павінны яго змясціць. Дынгдандэл ніколі не пабачыць міра, калі мы гэта не зробім. Ну, распавядзі тады, Эван. Твой бацька, ён што, дрэнна разбіраўся ў людзях? Што? Ну, падумай пра гэта. Чаму ён зрабіў кагосьці як Маузінгер сваім самым давяральным чалавекам? Нумерам 2 ў каралеўстве. Ну, я спадзяюся, што ён сваім дарадцам. Прабач, мне трэба падумаць. No, listen here. Так, мабыць, не трэба было так на яго ціснуць. Ну, ён жа яшчэ маленькі. Ён будзе... З ім усё будзе добра, ён кароль. Ну, так, спадзяюсь. Master Evan? Майстер Эван? Гэта вы, гэта сапраўды вы. It really is. Ratcha? Gosh, it's been so long. How are you? Раджа, божачкі, так даўно цябе не бачыў, як справы? Relieved to have found you. That's how. Добра цябе бачыць. The guards were all talking about how you'd been spotted. Oh, I was petrified they might get to you first. Стражнікі тут гаворылі пра тое, як цябе хтосьці прыкмеціў тут. Я хвалявалась, што яны да цябе першыя прыйдуць. You mustn't stay here any longer. King Mauzinger has ordered your arrest. Ты не можаш тут больш заставацца. Кароль Маузінгер наказаў арыштаваць цябе. Thank you for your concern. But I came here to speak with him as one ruler to another. I mean to forge a union between our two kingdoms. Дзякую за тое, што клапоцішся, но я прыйшоў сюды, каб паразмаўляць з ім, як адзін кароль да іншага. Мая мэта гэта заключыць саюз паміж нашымі двума каралеўствамі. And how do you plan to do that? In case you haven't noticed, the borders are closed. And the entire country is cut off from the rest of the world. Як ты плануеш гэта зрабіць? Калі ты не прыкмеціў, то нашы мяжы зачынены, і ўся краіна адрэзана ад астатняга свету. I know, but... Я ведаю, но... Can I ask you something, Ratcha? Is Ding Dong Dell better now? Are the rats and mice happy? Магу ли я цябе штосьці запытаць, Ратча?
У Дынгранделі справы лепей, пацукі і мышы шчаслівыя сапраўды. I think I know what's bothering you. But there's no need to worry, my dear. Я думаю, я ведаю, што цябе клапоціць, но не хвалюйся, даражэнькі. King Malzinger will come to his senses. He always hated injustice. That's why your father put his faith in him in the first place. Кароль Маузінгер прыйдзе, ну, карацей, аддумаецца, ён заўсёды, яму заўсёды, як казаць, не падабалась несправядлівасць, таму твой бацька і абраў яго. Really? Сапраўды? Oh, yes. О, так. Because he felt the same. Таму што And у that's гэтым why яны і he gave сышліся. Mousefolk a chance, like no king of Ding Dong Dell had ever done before. І таму ён і даў мышам шанец такой, якой ніколі ў Дынграндэлі ні адзін кароль ім не даваў раней. Well, he made me his maid, didn't he? And Malzinger his chancellor. Ён зрабіў мяне гэтай, як казаць, ён даў мне працу, то бок зрабіў мяне гэтай служанкай, а Маузінгера сваім дарадцам, не так ли? Such things were unheard of at the time. У той час гэта быў скандал. But Mausinger believes that... He believes that my father simply used him in order to keep Mousekind under control. Но Маузінгер, ён жа верыць у тое, што бацька проста выкарыстаў яго, каб мышы былі пад кантролем. Does he indeed? Then he's sorely mistaken. Your father, near enough, pulled his mane out trying to build bridges between our two peoples. Ён сапраўды так думае? Тады ён памыляецца. Твой бацька сам сабе шкуру рваў, каб пабудаваць масты паміж нашымі двумя народамі. It's just a shame you have to take an old maid's word for it. If only he could have told you himself. Так дарэмна, што толькі мае словы тут застаюцца, каб, ну, аб гэтым памяць застаецца ў маіх словах. Шкада, што ён сам цябе не распавёў. His diary Ну, не would have можа been the ўжо next best распавесці. thing, I suppose, but I'm afraid they laid it to rest alongside him. Яго дзённік, гэта пацверджанне маім словам, но ён быў пахаван разам з ім. Is that right? Сапраўды? Thank you, Ratcha. You've been very helpful. Дзякую, Ратча. Ты вельмі мне дапамагла. Glad to be of service, my dear. Just you be careful now, you hear? Рада дапамагчы, даражэнькі. Будь абярэжным, добра? Вось ён. Hey, Ты выглядаеш супакоеным. Так, мне падаецца, я супакоюся. Прабачце за тое, што сышоў. Ты не памыляўся, Роланд. Ён аддумаўся. Так? Паслухайце все, мне трэба пайсці да магілы свайго бацькі. Мне патрэбен яго дзённік. Мне трэба даведацца больш пра яго. Ну, гучыць добра. Пайдём тады. Вядзі. Так, татова правда. Так, не, сюди. Так, і ось вона тут зверху, а як сюди Угу. Так.
на всякі випадок заховаємося. Ну так, тут зараз пішов сюжет, історія, виготовилось усе. I am counting on you all. Good luck, everyone. Show us what you got. Які пельмешки взяти? Я не ведаю, я увогуле пельмені не то, што не спажываю, но вось гэта сякера. Так, сякера. Зрабілі мы яе. Ну, я не фанат, карацей, пельмешкаў. Это крипт котоў каралеў, так, барысаўскіх з грыбамі няма. Шкада. Я чуў гэтае месца, аб гэтым месца. Так, і толькі тыя, у каго ёсць адзнака караля, могуць зайсці ўнутр. Добра, пайшлі. Рэчы майго бацькі все тут. Яго дзённік павінен быць. А вось апошні пачак. Церць гэта што з тэлефонам ходзіш адной рукой у чаціку, другой рукой у краме трымаеш кошык. Дзённік караля Леанхарта. Так. Ну, гэта ўзровень мульцізадачнасці. Гэта зайздрошчу. Так, вось ён дзённік майго бацькі. Ну, што ў ім там напісана? Ну, давай паглядзім. Do you remember the day I made you my Chancellor, Mausinger? The other ministers were up in arms. But they dare not say so to my face. Вы памятаеце той дзень, калі я зрабіў вас маім дарадцам, Маўзінгер? Іншыя міністры мне глотку гатовы былі перагрызці, но яны у іх не было рашучасці сказаць мне гэта ў мой лік. I trusted you. I could see the resolve in your eyes. Но я веру ў вас. You yearned to bury the differences between our kinds, just as I did. Но я бачу рашучасць у вашых вачах. Гэта determination. Господи, тут эпічная музыка пішла. Вы ўсё ўжо вырашылі. Вы прагнулі пахаваць нашу воражбу паміж нашымі
відамі, так само, як і я. I trust in you still. I know that you will continue what we have started, and that you will succeed. Я працягваю вам верыць. Я ведаю, што вы працягнеце тое, што мы пачалі, і тое, што у вас гэта атрымаецца. Або ў цябе. Ну, мне падаецца, ён у больш афіцыйным стылі піша. Ён верыў давяраў Маузенгеру. У яго ён 100% ну, як бы даверыў бы яму сваё жыццё. Так што, Эван, што зараз рабіць будзем? Я павінен прывесці ў сябе караля Маузенгера, карацей, каб ён пабачыў праўду. Трэба распавесці яму, што бацька пра яго сапраўды думаў. Ну, гучыць як план. Ну так, калі мы да яго дойдзем. Давай павярнемся ў Эвермор. У мяне ёсць пачуццё, што у нас зараз будзе шанец з ім пабачыцца. Ой! Не, кароль Маузенгер, а не Маузерынхлокі. У яго маузеры. У яго ёсць мышы. То бок яго аховы гэта маузеры, можна сказаць. Кароль Эван, сэр, пісьмо з Дынгнандэла. Ліст з Дынгнандэла. Ад самого старого Маузенгера? Я ведаў, што гэта хутка здарыцца. Ты запланаваў гэта, Роланд? Што планаваў? Ты што, опять тут схемы нам будуеш? Так, все, шиш. Што ў лісце? Даставіць у рукі. Яго найвышэйшаму велічеству, каралю Эвану, Пеці Віскеры, Цілдруму, Эвермора. Гісторыі вашых дасягнень працягваюць уяўляць нас. Мы будзем ганарыцца, калі вы прыйдзеце да нас. Як гэта? Калі вы ажыццявіце візіт да нас, каб паразмаўляць пра вашу будучыся, пра ваш саюз, якой вы будуеце. Наша мяжа, карацей, для вас будзе адчынена, просто каб пацвердзіць вашу ідэнтычнасць, просто пакажыце марку караля, адзнаку караля. Ваш вечны сябар і слуга, кароль Маузенгер Дынгнандэла. Ну, ён просто хоча вось гэту адзнаку караля атрымаць. Я зараз прачытала артыкул у Вікі. Што ты прачытала? Артыкул у Вікі пра чалца французскага супраціву, які быў серыйным забойцам і гестапа, якое яго злавіла. Цікавы артыкул. Ён хоча абмяняць адзнаку караля на гэта. Ну ты тады, магчыма, Роланд ведаў, што ён так яе хоча, што ён усё робіць дзеля гэтага, так? Ну гэта ж відавочна пастка. Я думаю, што ён напрамую пра гэта зараз піша, но ён ведае, што мы не можам яму адмовіць. Ну ладно, давайте паспрабуем, гэта челендж для нас будзе. І мы зможам з ім сустрэцца тады. Так, ну, пойдёмся тады у Дынгнандэл. Ну, добра.
пойдзем. Толькі спачатку, раз уж нас тут павярнулі ў наше каралеўства, заапгрэйдзім тут усё. У нас тут грошы ўжо павінны быць, накапіцца з падаткаў нашых. 59 тысяч. Так. Ура! Так, магчыма тут адгрохаць пляцоўку, не? Не. Так, тут апгрейды, бачу, можна зрабіць. Ён заніт уводзіў у вены пад выглядам прывівак. Капец. Тое сабе, канешне. Давайте пабудуем вось гэта. Нейкая незвычайная. Гэта па сюжэце. Чаго толькі ў чарзе не вычытаеш. Ну так, так. Ладно. Почекайте, мабуть, ёсць. Не. Не хапае. Ладно. Идем по сюжете. Так, все, мы зараз у бяспекі. Нас тут
запросили. Принц Эван. Я не чакаў вас тут побачыць. Так, гэта я. Не трэба было тебе сюда повертаться, король Маузенгер зараз тебе навучыць. Белапіхая пельмені вырашыла ні ў чым напярэдні Новага года сябе не адмаўляць. Ну так, добра. Ось тут кропка Fast Travel была, я її не побачила. Так, вітаю. Пам'ятаєте мене? Эй, что ты хочешь? А что король Эван? Калі ласка, прабачце мои манеры, ваша светласць. Король Маузенгер наказаў нам вас паважаць і все павітаць з вас шчыра. Ён вас чакае ў сваёй троннай зале. А я застанусь тут і працягну все ахоўваць. Добра. Столькі часу прайшло. Так, хопіць, Эван. Давай хутчэй падпісваем дэкларацыю, ўсё. Я не думаў, што хутка настане час, калі я тут буду. Прыйду сюды, пабачу зноў гэты палац. Так, карацей, так, нам зараз трэба супер дыпламатычна сябе паводзіць. А гэта другая частка ў гульні? Ну, так, гэта другая частка у серыі гэтай гульні, і гэта, мне падаецца, мы на палове дзесьці ў гульні. Дзесьці так. 33 гадзіны ўжо. Ваша светласць, прайшло вельмі багата часу. Ой, я бачу, што Роланд з вамі. Дякую. Кіндам, королевство, ну. А першае, гэта там штосьці з вядзьмаркай. То бок не на коні, White Witch або штось такое. Я падзякую цябе, Роланд, за тое, што ты... Мы пабачылі за цябе нашы дыры ў нашай абароне. У сцеме 7,99. Ну, першая, яна не пра гэта, то бок першая гэта там за... Яны нават пакуль ніяк не супавязаны, па-моему. То бок, мабыць, гэта адно і тое ж казачнае каралеўства, но яно, аля там першае, там 1000 гадоў да гэтага было, па-моему. О. Ну, вось. Ну, і яны адрозніваюцца вельмі. Ну, яны ў адным стылі, гэта таксама японскі РПГ з вялікай мапы. Вось гэтае вось усё. Но першая яна немного камерней. А, і вы прынеслі адзнаку каралеў, як я і патрабаваў. Не панікуй, заставайся тут. Король Маузенгер, я хочу паразмаўляць з вами як лідар адной нацыі з
з іншым. Так, і я павінен выказаць сваю павагу за тое, што за ваше новае каралеўства і за вашу настойлівасць. Так як у вас не атрымалось працяжацца і пакіраваць адной краінай, вы просто вы паспрабавалі яшчэ раз. Я абяцаў Аранелле, я сказаў ёй, што я пабудую каралеўства, дзе все змогуць жыць шчасліва. І ваш план гэта пераканаць всех падпісаць ваш жалкі маленькі пакт, так? Я зразумеў. Добры план для наіўнага дзіця. І гэта не так. Дэкларацыя інтэрзалежнасці гэта... Ваше высочество, я павінен выказаць... Карацей, я настаиваю, каб вы далей гэты нонсенс не працягвалі. Хопіць тут гэтых гульней. Вы же не хацеце сапраўды альянс падпісаць на роўных з ім. Вы хацеце падпарадкаваць нашу расу пад сабе, як ваш бацька рабіў да вас. У вас... Я бачу все ваши матывацыі, но яго величество не будзе так, не павядзецца на гэта. Гэтыя дні ўжо даўно прайшлі. Паміж намі не будзе ніякай дамовы, мышы больше не будуць падпаркоўвацца волі Грымалкінаў. Кароль Маузернер, калі ласка, мы павінны спыніць гэта, пакуль стала не позна. Цяпер я бачу, чаму вы зрабілі вось гэты дварцовы перагарод. Столькі здарылася паміж нашымі расамі. Но мы не можем дазволіць, каб гэта працягвалася. Мы павінны спыніць варажбу паміж нашымі народамі. А што ты ведаеш пра нянавісць, хлопчык? Пра смак шэйм. Я забылася, што такое шэйм. Прабачце. Пра смак, калі цябе ўніжаюць. Сорам, вось. Смак сораму і гэта ўніжэнне службы. Ну, або быць пад кімсьці. Вось. Дякую, Локі. Род Тільдрмоў скончыцца тут, сёння. Сваімі рукамі я гэта зраблю. Як доўга я гэтага чакаў. Кароль Маузенгер, деспот Дынгандэл. Дынгандэл ніколі не будзе твоім, ніколі. Так, 56 ўзровень. Ладно. Тут яшчэ такая маленькая, ён яшчэ тэпаецца.
Безпечная зона? Небезпечная зона. Капец, я не ведаю. Мабуть, конечно, його можна не этим шинами. Ловить перехватами якими там, наприклад. Ой, його пробили. Ладно, я нормальовый. На нормале я нормальовый. Но на харде я б його так ладно тут не забила. Все так добре йшло. Та ну. Humiliated by 2 generations of the same cursed line. Damn you, children, and all your kind. Мене принизило 2 покоління того ж проклятого роду.
Будь вы прокляты Тильдрами и все ваши подобные, и весь ваш народ, раса. Мы не павінны гэта рабіць, Маузінгер. Я не прыйшоў сюды, каб змагацца з табой. Я не хочу змагацца з табой. Come, Your Majesty. You cannot simply bow to defeat. If you do not destroy these worms, our people will never be safe. They will never be free. Давайте, ваше высочество, вы ж не можете дазволіць ім перамагчы вас. Калі вы іх не знішчыце, гэтых чарвёў, то нашы людзі ніколі не будуць у бяспекі, яны ніколі не будуць свабоднымі. Свабодныя? Так. Мы павінны быць свабоднымі. Но не такім чынам, не слухай яго. Кожны Грымалкін павінен памірэць. Давай, Оукенхарт, прыйдзе да мяне. Моя королевская совесть. Кто? Кто ты? Я думаю, что гэта уже ніколі не скончыцца, гэты цирк. Наконец, вы гэта зрабілі, майстар. Вермін? Прабачце мне, ваша светласць. Нават мне сорамна ад таго, што я рабіў пад вамі. Ну, то бок, што ён хлусіў, і гэта козні строіў, гэта ўсё яго план. Those who claim that blood runs thicker than water grossly overstate the case, my beloved fellow mouse. Но вы поверылі мне так хутка і больш нават, чым вашага... І маё слова вам было... Вы ў яго верылі больш, чым слова вашага караля Леонхарта. Крацей. In truth, your precious king is too nauseatingly good-natured to betray you, to contemplate anything so base as manipulating you into keeping our kind in check. Сапраўды, ваш вельмі даражэнькі кароль быў вельмі добрым, каб прыдаць вас. Каб падумаць, што штосьці такое, як маніпуляцыя вамі, каб трымаць вашу расу пад кантролем. Ну і вось ён і дурак. Так як вамі так лёгка маніпуляваць, ён мог бы гэта зрабіць так лёгка. Вермін, як ты мог? Як мог бы я прыдаць свайго майстра? І вы такі глупы, калі пытаеце гэтае пытанне? Цяпер, лорд Далоран, я выканаў сваю частку нашай дамовы. Моей нагародай было гэтае каралеўства, калі вы памятаеце. Давайте, зарабіце гэта. Так, відавочна. Я тебе награжу за твою службу. Далоран, что ты з ним зрабіў? Я повернул доўг предателю, и не на секунду позднее.
Not only was its ruler too pure-hearted to succumb to my corruption, even his closest aide proved immune to my advances. Гэтае клятае каралеўства. Не толькі тадашні кароль быў занадта чыстасярдечны, каб паддацца маей карумпаванасці, нават яго найбліжэйшы дарадца таксама не падпарадкоўваўся ёй. І змест гэтага мне спатрабавалось выкарыстаць гэтага маленькага чарвя. Я столькі знішчыў часу за гэтага каштоўнага часу. What a pity you will not be present to witness its glorious fruition. І вось мой план выканан, но вы не зможаце пабачыць яго плады. Лайно Барбоса. Окенхарт, сапраўды гэта трэба зрабіць? Вы не павінны гэта рабіць адзін. Мы разам будзем з ім змагацца. Як змагацца, калі мы там... Нам зараз калі накінуць здароўе, то так, а калі не, то... Окенхарт. Ходячий по лесу. Так, давайте поспробуем, мабуть, ежи поесть. Не, я думаю, не финалочка. Я думаю, это... Обережно. Угу. Нет. Что второй? Это меня обороняет машина? Конечно. Очень древно. Ну, поглядите на этот рейндж.
О. Дожим. Пет. Ну, чимсь Elden Ring нагадыває этого босса уника. Просто что сонная музыка. В этом плане. Что? Я навіть не поспіла нічого заробити. Прикольно. Как он меня таргетить? Show me your power!
Вось бульон шасты паставаў гэтыя тар'еры. О май гад. Я зараз помру. Давай на меня. Ох, мы выкарысталі все, што ў нас было, но мы не падаецца гэта зрабілі. Но я не хочу пакуль гаворыць, то ён зараз кастуе гэты, як там. Вау. Фіналачка? Не, гэта не фінальны босс. Но Final Fantasy так падобна. Так, спадзяюся, сабаку ксяндза пойдзе коровна лёгкая. Угу. Там мне сказалі, у яго чай ласункаў. Ора, вось любімаму дзіцяці псіку ніхто нічога не прыносіць. Діндандэл абрачон. Я яго сам знішчыў. Каб у мяне так хутка і лёгка забралі маю каралеўскую сувязь. Я не падыходжу для таго, каб кіраваць. Я недастаткова моцны. Забяры маё жыццё, Цілдрум. Гэта твоё права. Ты павінен свайго бацьку адпомсціць за свайго бацьку. Не, Маузенгер. Нам не патрэбна яшчэ больше смерці. І гэта каралеўства не абречано. Я яго зноў павярну. І мы гэта зробім, таму што людзі будуць працаваць разам, каб яго перабудаваць. Каты і мышы разам. Мой бацька верыў у цябе. Ты не можаш цяпер яго падвесці. Тут гаворыцца... Ён верыў у мяне. Я што я нарабіў? Маузенгер. Мой даражэнькі сябар. Ваше высочество, я
Be still, Mousinger. Спокойно, Маузингер. I forgive you. Я пробачаю тебе. Our two kinds have borne each other ill will since time immemorial. The rift between us could not be healed so easily. Наши расы варождалі, карацей, дрэнна друг да друга ставіліся вельмі доўга, з далёкіх часоў. Гэты разрыў паміж намі так проста не вылечыць. It was a distance that could only ever be closed one step at a time. Гэтую дыстанцыю можна перайсці толькі па аднаму кроку. But close it shall. One day, Ну, яна павінна быць... stand together. Мы павінны Hand in гэта hand прайсці. at last. All thoughts of oppression consigned to history. Аднойчы мы будзем стаяць разам, рука об руку, і ўсе думкі пра oppression, пра падпарадкаванне адзін іншаму будуць толькі ў гісторыі. You, Mousinger, you will bring this about. І ты, Маузінгер, ты гэтага дасягнеш. But, Your Majesty, Ну, ваше высочество, чаму вы... why would you trust in one who had failed you so utterly? At whose hand you... Чаму вы верыце ў таго, хто вас так падвёў, і ад каго вы... I always trusted you, old friend, and I always will. Я заўсёды давяраў цябе, стары сябар, і я заўсёды буду You see давяраць. far, further than I ever could. You were a maker of plans, a doer of deeds, a true ruler. Ты бачыш далёка, далей, чым я калісьці мог. Ты робіш гэтыя планы, ты робіш гэтыя рэчы. Сапраўды, ты сапраўдны кіраўнік. Yet there remains in you a lingering shadow of doubt. Doubt in others, born of doubt in yourself. A king must learn to trust his own judgment. І тым часам у цябе ёсць цень сумнёву. Ты сумняваешся ў іншых, но гэтая рэч, яна нарадзілася з таго, што ты сумняваешся ў сабе. Кароль павінен навучыцца верыць сваім меркаванням. A king? Кароль? You mean that you still think me worthy? Вы думаеце, што я ўсё яшчэ дастоін? Who better to rule over the realm I love than one who loves it just as fiercely? А хто яшчэ лепей будзе кіраваць краінай, которую я люблю, чым той, хто таксама яе моцна любіць? If it please you. Калі вы так нагадваеце, Your Majesty. ваше высочество. It does. And now Так, I і must be on цяпер my way. я павінен When пайсці next далей. meet, I would have you tell me the tale of a kingdom made great by its wise and benevolent ruler. У наступны раз, калі мы сустрэнемся, ты мне распавядзеш гісторыю, як гэтае каралевства расквітнела ад мудрага і справядлівага кіраўніка. Yes, Так, Your Majesty. ваше высочество. Farewell, Mousinger. I leave Ding Dong Dell in your hands. Do not fail me. Become a true king. Watch over the land we both love so well. Да пабачэння, Маузінгер. Я пакідаю Дундингтон-Делл у тваіх руках. Не падвядзі мяне, стань сапраўдным каралём. Назірай за гэтай краінай, якую мы абодва так любім. I will not fail you, old friend. Я цябе не падведу, стары сябар.
King Mausinger, Король Маузінгер. I humbly propose that a pact be made between our realms. Will you sign the Declaration of Interdependence? Я прапаную, каб вы падпісалі дамову, дэкларацыю інтэрзалежнасці паміж нашымі краінамі. It is what your father would have wanted. For Твой our бацька two хацеў бы kingdoms гэтага. to stand as Для нашых двух каралеўств, каб яны былі разам. І так і будзе. Thank you, Your Majesty. Let us work together to make a better, more peaceful world. Дзякую, ваше высочніцтва. Давайте працаваць разам, каб зрабіць лепшы, больш мірны свет. You have come far, son of Leonard. Ты далёкі шлях прайшоў, сын Леонхарда. I will gladly stand beside you. And I will make Ding Dong Dell a kingdom where all races can stand beside one another. Я з радасцю буду стаяць побач з табой, і я зраблю Донгандел каралеўствам, дзе все расы будуць таксама стаяць поруч адзін з іншым. The enmity of generations will divide us no longer. I salute you, ever, Lord of evermore. Пакаленчаская варажба больш ніколі не будзе нас раз'ядзіняць. Я вітаю вас, або я выражаю павагу вам, Эван, король Эвермора. Thank you. Я залішу цябе адзнаку караля, цябе яна можа спатрэбіцца. Дзякую. Я спадзяюся, што я павярну яе вельмі хутка. Добра. Цяпер я гатоў. Давайце падпішам пакт. Ну, або заключым пакт. Let our nations be joined for the sake of the world. Let the banners of war ne'er again be unfurled. United we stand as one single land. Об'єднані ми стоїмо, як одна велика країна. Каб варажба, війна ніколи більш не була поміж нами. Ура! And sure enough, Ding Dong Dell began to change from that day forth. No longer did Cat З того дня Донгандел почав змінятися. Больш ніхто, ні котки, ні миші не відчували тиранію. and saw their brother mice as if for the first time. And the hatred that had divided them for so long melted away. Ненависть, яка їх розділяла, розтаяла, як сніг. Ну, максимум, не 100%. Такі речі займають час, але все ж таки початок був зроблений. Початок був покладений. Декларація скончена, Еван, ти гэта зрабіў. And we made peace with Mausinger too, which is something. Ну і з Маузінгером ми таксама мір підписали, гэта штосьці. But his king's bond was stolen, and Doloran really does mean to resurrect the Horned One. Ну, яго каралеўская сувязь была скрадзена, і Далоран сапраўды хоча уваскрэсіць рагатага. So what if he does? He'll be ready to face him. He'll overcome this trial, just like all the others. Ну і калі ён гэта зробіць, то вы ж будзеце падрыхтаваны да яго. Вы гэта зробіце, як вы і з іншымі спраўлялись перашкодамі. After all, if you can as good as unite the whole world, you can do anything. Пасля ўсяго, што вы зрабілі, вы ж аб'ядналі весь свет. Вы ўсё можаце зрабіць пасля You're гэтага. right, Ты прав. but it's not over yet. And this last part isn't going to be easy. Но гэта яшчэ не канец, і гэта апошняя частка не будзе простай. Та-та-та.
The time has come. Час прийшов. All four kings' bonds belong to me. Все 4 королевские сувязі належать мне. At last, I shall have my heart's desire. Наконец я отрымаю то, что я хочу. Штось недоброе. Что с тобой? Соберися. Chapter 9. To be a king. Глава 9. Быть королем. Роланд. Що відбувається? Все добре. А ви бачили гэтае неба? Багато іншыя пайшлі патрулировать. Не так ли? Gosh. Так. Яны там. Капец. Что это? It's torn the very sea asunder. Яно море разорвало, поглядите. Ну, выбило худшей. Гэта Годзилла там нейкая? Гэта Кінгмейкер? Гэта найвялікшы, якога я бачу. Годзилла, так. Рогатый павярнуўся наконец. Цяпер людзі гэтага жалкага свету будуць аддадуць свае душы, каб павярнуць маю каханую Алессандру.
яшчэ больш грамадзян для майго каралеўства, больш эмоцый маёй каралеўскай сувязі. І з кожнай душой, якую я скраду, найлепшым мой свет стане. Штось такое. Вось і мы, ваша светласць, павярнулись, намі ўсё добра. У нас дрэнныя навіны. Ну, вы, магчыма, ўжо ведаеце, што гэта. Так, насамрэч, я думаю, мы навіны слухаць ужо будзем на наступным стрыме. Не будзем. Ну, тады зараз будзем слухаць навіны. А магу я? Так, не магу. Лайно. Ладно. На ўсялякі выпадак захаваюсь. То, магчыма, зараз зноў кіне на босс батл. Ну, хутчэй усяго не, но... Так, рагаты павярнуўся, сапраўды мы сустрэлі гэтую істоту вось там-то, там-то. Я запісала ўсё на мемаліт, паглядзі на гэта. Гэта, магчыма, кантынент, якой быў страчан, калі яго гэтага рагатага затачылі. Ён велізарны. Паглядзіце, гэта Лонгфэнг. Не толькі Лонгфэнг. Яны все там. Бринскімер, Бастіон і Окенхарт. Гэта канферэнцыя кінгмейкераў. Там штосьці яшчэ ёсць. З імі штосьці не тое. Яны не сапраўдныя кінгмейкеры, яны фасімілес. Яны былі створаны праз моц скрадзеных каралеўскіх сувязяў. То бок яны проста сасуды. І чым бы яны ні былі, яны стварылі нейкі бар'ер, каб абараніць рагатага. Сапраўды. І калі гэты бар'ер быў створаны, ён пачаў упітваць у сябе вось гэтыя сферы света. Сферы? Чым яны маглі бы быць? Ну, одну секунду, Роланд. Пасля гэтага ён пачаў з сябе наадварот, з яго пачала выходзіць вялікія хмары чорных істот. Так, яны ляцелі ва ўсіх напрамках. Небагата з іх сюды накіроўваецца. І ўжо досць наглядае. Я думаю, што гэтыя сферы свету, гэта душы, гэта сама эсэнцыя жыцця. Рагаты паглынае душы людзей гэтага свету і трансфармуе іх, як быццам падпарадкоўвае іх сабе. Да, гэта жудасна. Памятаеш, што Далоран зрабіў з Вермінам? Як ён з яго жыццё дастаў? І вось ён стаў больш падобны на хадзячы труп. Гэта тое, што здарыцца, калі душа чалавека будзе скрадзена. І гэта здарыцца з людзьмі па ўсяму свету, і вось гэта адбываецца і зараз, калі мы размаўляем, іх ператвараюць у жывых памерлых. Як мы іх можам павярнуць назад? Не магу сказаць дакладна, но штосьці можна зрабіць, мне падаецца.
да нас бы гэта пакуль не дайшло, так? Ну, магчыма, мы можам Лофці падзякаваць за гэта. Так, мяне? Я ж нічога не рабіў, нічога, клянусь. Так і не трэба. Ты адна рэч, якая ёсць у нашай нацыі, якіх няма ў іншых. Кінгмейкер. Сувязь паміж табой і Эванам усё яшчэ моцная. Гэта значыць, што мы абаронены. Не дрэнна. Ён такой, я штосьці раблю. Ну, навошта ён гэта зрабіў, і ўсё. Ён так у такой роспачы, каб павярнуць рагатага. Ну, што яго на гэта накіравала? Я магу вам дапамагчы з гэтым. Ваша светласць. Прабачце мяне за тое, што я так без абвяшчэння да вас прыйшла. Ну, гэта ж умовы у нас такія тут зараз. Нічога. Так, цяпер да таго, хто такі Далоран і што ён можа хацець. Мне падаецца, што ў мяне ёсць інфармацыя, якая можа гэта нямнога промень свету на гэта праліць. 2000 гадоў таму ён кіраваў нацыяй, вядомай як Алегорыя. І ён заключыў дамову, пакт з рагатым. Хоць яго каралевства было маленькім і ні на што не ўплывала, калі ён заручыўся такім моцным кінгмейкерам, ён захацеў зрабіць Алегорыю вялікай, каб падпарадкаваць гэтае адно зло сваёй волі. Нам, падаецца, Ніал штось такое гаворыў, калі мы ўпершыню пачулі пра Далорана. Но ўсё пайшло не па плану. Замест таго, жудасная трагедыя пала на іх краіну. Замест таго, каб стаць вялікай, яна проста знікла з мапы свету. Ёсць чуткі, што ён не змог стрымліваць гэтую атруту гэтай пачвары. І тое, што весь кантынент Алегорыі быў унясены ў месца паміж светамі, паміж вымярэннямі. Тое, што здарылася, нягледзячы на тое, што здарылася, мне падаецца, Далоран намагаецца павярнуць сваю краіну. Ну чаму ён хоча павярнуць яе пасля ўсіх гэтых гадоў? Цяпер я разумею, навошта яму павінны каралеўскія сувязі. Без іх ён не змог бы кіраваць чымсьці такім моцным. Ну, ён не змог бы падпарадкаваць рагатага без іх. Ну і цяпер мы ведаем, чаму яны там з'явіліся все. Ну, калі Далоран атрымае тое, што ён хоча, навошта яму душы? То бок ён ужо падняў кантынент. Яму патрэбны кімсьці, кім ён будзе кіраваць. Яго суб'екты. Чым мацнейшым ён стане, тым больш мацнейшым яго кінгмейкер будзе.
Ну і той з такімі вялікімі амбіцыямі, каб падкаваць сябе такую жудасную пачвару, відавочна, яму не хопіць проста павярнуць свой свет. Не, зараз ён, цяпер, калі ў яго ёсць сродкі, якімі ён можа карыстацца, падаецца, ён хоча забраць сабе всех людзей гэтага свету пад сваё кіраванне. Так ён хоча гэты свет, каб яго быў, но мы яму не дазволім, мы не можам. І як мы павінны яго спыніць? Ты ж бачыў гэтую велізарную гору Кінгмейкера. Ёсць адна магчымасць. Морнстар. Гэта меч, якой давно схавалі. Гэта той, якім яго 2000 гадоў таму і перамаглі. Морнстар? Ранішняя зорка? Так, ну ніхто не ведае, дзе ён знаходзіцца. Но ёсць яшчэ час. Вялікае зло збіраецца. Вялікае зло ўсё яшчэ збірае свае сілы. Калі мы знойдзем меч до таго, калі ён поўнасцю дасягне сваёй максімальнай сілы, у нас ёсць шанец. Ну як мы яго знойдзем, калі ніхто не ведае, дзе ён? Сапраўды як? За 2000 гадоў нават нейкія чуткі ўжо забыліся. Ну і відавочна, ніякіх запісаў з тых часоў таксама не залішылася. 2000 гадоў, так? Ты што, ведаеш, дзе знайсці некія веды з таго часу? Не так, Леван? Відавочна. Бібліятэка Голдпо. Ты прав. Калі бы штосьці выжыла, можна, я упэўнены, што Бодэлі будзе ведаць пра гэта. Ну тады у вас ёсць план. Я праінфармую кіраўнікоў іншых краін пра ўсё тое, аб чым мы дамовілись, ну і пра ўсё тое, што здарылася. Мы ўсе станем разам супраць Рагатага, а вы пакуль шукайце, дзе месцазнаходжанне Морнстара. Добра. Добренька, да сустрэчы. Так, зараз усё укачиваем и скончиваем стрим, потому что уже 5,5 гадзін. Я уже не могу перекладать столько. Ага. Так, апгрейдаў няма? Няма.
Трошки не хапає. Ой, лайно, не, я думала тут. Это сайд-квест некий зняла. Ладно. Такое. О, я забыла их полепшить в минулый раз. Давайте. Все, максимальный уровень. Угу. Ладно. Все на гэтым. Ой, дякую всем за все, за прогляд, за чатик, за активность, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Идем у рейдик, я иду адпачываць. Вось таму я ў гэтую гульню гуляю так рэдка, таму што, ну, занадта доўга. Вось як дзіўна проста на... Ладно, я лепш з тэлефона гэта зраблю, рэйд. А то сапраўды вельмі дзіўна зроблена тут. Тыц. А, нікога няма.
нікога няма. Ну, што мне зрабіць тады? Всё? Просто тады скончым стрым на гэтай ноце. Апошні раз захаваюсь і ўсё, дзякуй всем, хто глядзеў. Я не ведаю, магчыма, мы ўжо ў наступным годзе працягнем гэтую гульню, таму што завтра ўжо 31. Я, відавочна, не буду гэта гуляць 31-го. Вось. Так што неяк так. Всё тады. Всех, дарэчы, заўтра я ж не буду стрыміць, так што всё. Всем з калядамі, Новым годам. Каб гэты год прынёс новый, прынёс штосьці добрае ў гэты свет, вось. Неяк так, каб сапраўды заглянула сонца і ў наша акенца. Вось, всё, давайте, да пабачэння всем.